Путёўка ў еўразвяз праз Беларусь каштавала $1500, але з павышэннем попыту кошт узрос да 5000. Пра гэта нам расказаў у інтэрв'ю жыхар Курдыстану. Яшчэ адзін мігрант, які з ягоных словаў пакуль застаецца ў Менску, кажа, што пойдзе ў ЕЗ іншым шляхам, бо схема праз Беларусь дала збой. Што мігранты распавядаюць праваабаронцам пра беларускіх памежнікаў? Чаму гэтыя людзі імкнуцца ў Еўропу, а не просяць прытулку ў Беларусі? Што выйграе ці наадварот страціць ад міграцыйнага крызісу Лукашенка? І ці мае ва ўсім гэтым свой інтарэс Расія? Вы глядзіце праграму «Шчыра кажучы». Мяне завуць Арына Маліноўская, і мы пачынаем. Полиция Беларуси, яны нас штурхнули у воду. Яны ненавидели нас. Один человек у рацэ помер. Даже к нам поступала информация о том, что мигранты торгуют наркотиками в центре Минска. Открыто. Оплата за перевезенного человека идет 400 евро. Загрузка от 4. Желательно, чтобы задние окна были затонированы, так как ребята у нас здесь смуглые. Ужо каля 5 месяцаў грамадзяне Іраку, Ірану, Сірыі, Афганістану ды іншых краінаў Блізкага ўсходу і Афрыкі спрабуюць трапіць у еўразвяз праз Беларусь. Мухаммед перастаў адказваць на званкі родных яшчэ некалькі тыдняў таму. Спачатку на сувязь з нашай рэдакцыяй выйшаў ягоны брат. Ён расказаў, што хвалюецца за сваяка, які хутчэй за ўсё цяпер у беларускім лесе. А ў мінулую сераду нам патэлефанаваў і сам Мухаммед. Гэта адбылося пасля таго, як ягоныя спробы перайсці мяжу не атрымалі плёну. Грамадзянін Іраку распавёў нам, што праходзіў і беларуска-літоўскую, і беларуска-польскую мяжу. Але ва ўсіх выпадках еўрапейскія памежнікі вярталі яго зноў у Беларусь. Перад ад'ездам з лесу Мухаммед паспеў зняць відэа, дзе з ягоных словаў замярзаюць людзі. Мухаммед распавядае, што пашкодзіў у лесе ногі. Каб пацвердзіць свае словы, даслаў вось гэты здымак. Грамадзянін Іраку цяпер вярнуўся ў Менск, але пасля адпачынку зноў збіраецца ехаць да мяжы. Кажа, што да літоўскай дабіраўся праз раку. 12 дзён я ў лесе. Полиция Беларуси, яны нас штурхнули ў воду. Вельмі холодно. Яны ненавидели нас. Яны доставили нас у Литву. Литовцы кажут нам: идите назад. И штурхнули нас у воду зноў. Один человек у рацэ помер. У СМІ неаднойчы паведамлялася пра смерці мігрантаў на беларуска-еўрапейскіх межах. Так, польская паліцыя казала, што знайшла каля сваёй мяжы цела 24-гадовага сірыйца. Пры ім былі дакументы з беларускай візай. Паведамлялася пра смерці ад прастуды 14-гадовага хлопчыка. У беларускім памежным камітэце заяўлялі, што знайшлі ў цяжкім стане мігранта, якога літоўцы вярнулі ў нашу краіну назад. Маўляў, пасля атрымання першай дапамогі мужчына памёр. Полиция Литвы казала нам, что забьют нас. Кажа мне: я забью тебя, зброя ля маёй головы. Вам не дапамагалі беларуская міліцыя? Яны ненавидят нас. Яны кажут нам: калі ты не дасі мне ежы, курыва і грошай, я забью тебя. Яны бачаць во мне жывёліну, не человека. Беларусь и Литва ненавидят нас. Мы сказали милиции Беларуси: калі ласка, пусціце нас пайсці ў Менск. Калі ласка, дайте нам пайсці назад. Милиция Беларуси кажа, што немагчыма даць нам вярнуцца. Кажут нам: вы мусіце ісці ў Литву, памірайце ў Літве і не вяртайцеся. Мы идем у Литву, а нас б'юць, ненавидят нас, штурхаюць нас у раку. Літоўцы кажуць нам: вяртайцеся ў Беларусь, памірайце ў Беларусі. Куды б мы не пайшлі, усюду кажуць нам: калі вы вернецеся, мы заб'ём вас. Вельмі шмат людзей тут. Усе баяцца быць у Беларусі і Літве. Войцех Вілк, прэзідэнт польскага цэнтру міжнароднай дапамогі, распавядае, што яшчэ ў кастрычніку іхны фонд адправіў на мяжу групу медыкаў, каб дапамагаць мігрантам. Пацярпелых яны знаходзяць праз геалакацыі, што дасылаюць замежнікі валанцёрам у сацыяльныя сеткі. У нас была ситуация, калі мы знайшлі 4 сірыйцаў у лесе з вельмі моцным пераахаладжэннем. Гэтых людзей больш нельга было лячыць у лесе. Іх трэба было эвакуяваць у больніцу, і яны былі эвакуяваныя ў больніцу. Па-другое, мігранты, калі праходзяць праз лес, вельмі часта падаюць у нейкія дзіркі, у ямы там у нейкім рове, на нечым спатыкаюцца, ломяць ногі ці атрымліваюць іншыя
іншыя траўмы. Гэта другая значная частка нашай дапамогі. Па-трэцяе, абвастрэнне хранічных хваробаў, такіх як дыябет, ці, напрыклад, сярод іншага, выпадкі, калі па гэтых лясах хадзілі цяжарныя жанчыны, і гэта, на жаль, скончылася трагічна. Усе мігранты, з якімі мы паразмаўлялі, апісваюць адзіную схему шляху да Еўропы. Спачатку набываюць на радзіме пуцёўку да Менску. У поўны пакет уваходзіць віза, пералёт і нават пражыванне ў гатэлі. Дарэчы, дзяржаўныя тэлеканалы часта кажуць, што з краінамі, адкуль прылятаюць мігранты, у Беларусі дзейнічае бязвіз. Але гэта не так. Бязвізавы парадак заезду ў Беларусь на 30 дзён прызначаны для грамадзянаў 76 дзяржаваў. З краінаў, адкуль да нас прылятаюць мігранты, 30-дзённы бязвізавы рэжым маюць толькі Іран і Пакістан. Але ён дзейнічае толькі пры наяўнасці ў пашпарце сапраўднай шматразовай шэнгенскай візы або візы дзяржавы ЕЗ. Але калі б замежнік меў у пашпарце такую візу, у яго не было б патрэбы нелегальна пераходзіць мяжу. Я смотрел статистику за предыдущие годы. Нельзя сказать, что этого канала не существовало вообще. Там какие-то фиксировались ежегодно определенный объем нелегальных пересечений именно через белорусскую границу. Ну, как мне кажется, это, в общем, дорогой маршрут, потому что добираться до Беларуси приходится самолетами. Второй момент, белорусская виза для вот этих проблемных стран, ее достаточно сложно было получить. Эти визы не выдаются направо и налево. Вот, поэтому именно для них это было сопряжено всегда с дополнительными проверками. Очевидно, что визовый режим был смягчен. Ведь это работает как сарафанное радио. Паводле Еўрапейскай камісіі лета зарэгістравалі 125 тысяч незаконных выпадкаў пераходу мяжы ЕЗ. Гэта быў самы нізкі паказнік за 7 гадоў. Сухапутным маршрутам праз усходнія межы з Беларусю, Малдовою, Расіяй і Украінай скарысталіся 615 чалавек. На канец кастрычніка 2021 гэты паказнік павялічыўся ў 15 разоў. Федэральная паліцыя Нямецчыны заявіла, што сёлета ў іхную краіну праз Беларусь патрапіла ўжо больш за 10 тысяч мігрантаў. Пры гэтым, калі за першыя 7 месяцаў у іх было толькі 26 асобаў, то ўжо ў кастрычніку больш за 5 тысячаў. Прадстаўнік байполу Александр Азараў распавядае, што без дапамогі беларускіх сілавікоў гэта было б немагчыма. З ягоных дадзеных цяпер, акрамя памежнікаў, на мяжы застаюцца прадстаўнікі тылавых ведомстваў. Памежны спецназ АСАМ, гарадзенскі АМАП, унутраныя войскі з Берасця, 5-я брыгада спецназу з Мар'інай горкі. Мигранты снабжены также специальными предметами для перекусывания проволоки колючей. Все это они приносят с собой, и все это им выдается с белорусскими спецслужбами. Мы знаем, что уже были конфликты между мигрантами и спецслужбами Беларуси на почве того, что мигрантам пообещали попасть в Евросоюз, но они не могут это сделать. Соответственно, после этих конфликтов даже была информация, что несколько человек из числа мигрантов были доставлены в больницы белорусские, в Гродно, с телесными повреждениями, которые они получили в результате столкновений с белорусскими спецслужбами. И вот после вот этих столкновений часть мигрантов наиболее агрессивных была отобрана и уже вывезена на родину. АН заклікае афіцыйны Менскай Польшчу распачаць неадкладныя крокі для развязвання міграцыйнага крызісу на беларуска-польскай мяжы. І лічыць, што мігранты, якія застаюцца ў памежных раёнах, сталі закладнікамі палітычнага рознагалосся Беларусі з ЕЗ. Асуджэнні праваабаронцаў гучаць на адрас абодвух бакоў. Юрыст у справах правоў чалавека Мікіта Матюшчанка тлумачыць, што не пускаючы на сваю тэрыторыю людзей, якія просяць прытулку, Польшча, Літва і Латвія парушаюць адразу некалькі артыкулаў Еўрапейскай канвенцыі правоў чалавека, канвенцыю пра статус уцекачоў, шэраг нарматыўных актаў ЕЗ. Напрыклад, забарону на жорсткае нялюдскае стаўленне і калектыўнае высыланне іншаземцаў. Нельзя говорить в общем про всех мигрантов, которые находятся на границе. Можно говорить о нарушениях этих статей в отношении тех людей, которые просят убежища у властей. Если человек не является искателем убежища, то тогда вопрос становится сложнее. Але калі мігрант ідзе нібыта з бяспечнай Беларусі, пры гэтым не просіць прытулку ў еўрапейскай краіне, успрымаючы яе як транзітны пункт да Нямецчыны, краіны маюць аргумент, каб не пускаць мігрантаў да сябе. Юрыст цяпер вядзе справу мігрантаў, якія праз Беларусь трапілі ў Латвію. Гэта было яшчэ ў жніўні. Больш за 40 грамадзянаў Іраку папрасілі прытулку менавіта ў Латвіі, але замест гэтага ўлады краіны прымусілі частку з іх вярнуцца назад у Ірак.
11 из этих людей в августе еще власти Латвии допустили на свою территорию и поместили их в центр для задержанных иностранцев Даугавпилсе. Часть из этих 11 людей недавно вернулись в Ирак. Что произошло с 30 другими, долгое время было неизвестно. Мы думали, что они где-то находятся на территории Беларуси. Но в начале ноября выяснилось, что 8 из этих 30 людей, они с августа жили в лесу в Латвии, в пограничной области. Скорее всего, по их словам, они находились все это время на территории Латвии и жили там в палаточном городке, который власти Латвии для них создали. Но это был никак не официальный какой-то палаточный городок, про их местонахождение никто официально не знал, где об этом не сообщалось. Власти Латвии вообще отрицали, что эти люди находятся у них на территории. По Европейской конвенции о правах человека, участницей которой является Латвия, когда какой-либо иностранец находится на границе государства и просит убежища, то власти страны должны принять эту просьбу об убежище и обеспечить, чтобы человек находился в безопасных условиях во время, когда эта просьба об убежище рассматривается. Что мы видели на границе Латвии, это что власти не принимали просьбу об убежище и просто держали людей на границе. Мікіта Матюшченко ўтлумачыць, што з юрыдычнага боку мігранты парушаюць беларускае заканадаўства, калі спрабуюць нелегальна перайсці мяжу. Гэта адміністратыўнае парушэнне, за якое могуць пакараць прымусовай дэпартацыяй. Пакуль замежнікі чакалі б яе, яны заставаліся б у ізалятары часовага ўтрымання. Такі лёс тэарэтычна чакаў бы мігрантаў, калі раптоўна Лукашенка зменіць сваё стаўленне да іх. Але пакуль што, як кажа прадстаўнік байполу Александр Азараў, праваахоўнікам забаронена чапаць замежнікаў, якія цяпер у Беларусі і спрабуюць трапіць у ЕЗ. Мы прапаноўваем вашай увазе сведчанні прадстаўніка байполу, але не можам іх праверыць. Приказ министра был, то есть их задерживать и привлекать к ответственности нельзя. В Минске поступают там десятки сообщений ежедневно в милицию о том, что мигранты нарушают общественный порядок, либо там совершают какие-то преступления, правонарушения. Милиция на это мало реагирует. Даже к нам поступала информация о том, что мигранты торгуют наркотиками в центре Минска. Открыто. И их за это никто не привлекает к ответственности. Поэтому нахождение мигрантов, которые спят на улице, в подземных переходах, торгуют наркотиками, там приезжают непривитые, привозят ковид в Беларуси, к примеру, их никто не контролирует. Лукашенко заявіў, што вывозіць з Беларуси мігрантаў мусіць ЕЗ, бо грошай на квіток да радзімы ў многіх іншаземцаў не засталося. Еўракамісія ў сваю чаргу выказала намер даць да 3,5 мільёнаў еўра для вяртання мігрантаў дадому. Равант Набіль з Іраку ў ліставанні з намі распавёў, што за пуцёўку ў Беларусь для сябе і 4 сямейнікаў ён заплаціў $30 000. Яшчэ адзін наш суразмоўца Біяль Мухаммед, курд з Іраку, кажа, што цэны на такую паслугу пачалі расці з падвышэннем попыту. Першым разам некалькі месяцаў таму яны атрымалі візу ў Беларусь. Гэта было вельмі танна, $1500. Але пасля гэтага стала звяртацца так шмат людзей, што цана ўсё большала і большала. І нават часам даходзіла да $5000. Гэта толькі на аднаго чалавека, каб атрымаць візу ў Беларусь. Бо гэта быў лёгкі шлях адразу, і многія людзі на самым пачатку трапілі ў Еўропу, а потым віза стала каштаваць усё даражэй і даражэй. І для нас гэта рабілася горшым. Але гэта яшчэ не ўсе выдаткі. Тым, хто здолеў трапіць на тэрыторыю Польшчы, даводзіцца плаціць яшчэ і за таксоўку да Нямецчыны. Колькі каштуе такая паслуга, невядома. Але ў сацыяльных сетках польскім кіроўцам, якія перавязуць нелегальных мігрантаў, прапаноўваюць ад 2400 еўраў за рэйс. Пад выглядам шукальнікаў працы мы адгукнуліся на вакансію. Наша работа имеет определенную специфику, а конкретно она заключается в перевозке людей, которые не имеют официального статуса пребывания на территории Евросоюза. Оплата за перевезенного человека идет 400 евро. Загрузка от 4. Они могут загрузиться как угодно. Здесь идет не о комфорте речь. В обычную машину, к примеру, легковую, они могут 4 сзади сесть. Они могут лечь там как угодно. Тут главное, чтобы автомобиль не просаживался. Желательно, чтобы задние окна были затонированы, так как ребята у нас здесь смуглые. Мігрант Равант Набіль, які цяпер перабывае ў Беларусі разам са сваёй сям'ёй, у ліставанні з намі паведаміў, што нягледзячы на няўдалыя спробы перайсці мяжу, дадому вяртацца не будзе. Цытата: «Мы памром або пройдзем». Са словаў мужчыны, на радзіме ён зазнаў пераслед.
Ёсць падставы падазраваць, што пераважная большасць людзей на польска-беларускай мяжы застаюцца там паводле прычынаў, якія яны не ратуюцца ад вайны або пераследу, а пераважна эмігруюць паводле эканамічных прычынаў. І побач з такім тыпам міграцыйнага руху заўсёды будуць людзі, якія маюць патрэбу ў міжнароднай абароне. Летась у Багдадзе і ў буйных гарадах на поўдні Іраку было мноства дэманстрацыяў. Іракцы патрабавалі проста нармальнага жыцця, дэмакратызацыі краіны, вызвалення гэтай арабскай часткі Іраку ад улады палітычных партыяў, што ім не падабаюцца. Тыя дэманстрацыі былі разгромленыя, і цяпер дэманстрантаў люта забіваюць эскадроны смерці, а целы некаторых дэманстрантаў вылоўлююць у рацэ ў Багдадзе. Яшчэ адзін мігрант у ліставанні з намі паведаміў, што яму не атрымалася трапіць у еўразвяз праз Беларусь, і цяпер ён будзе шукаць іншы шлях. Трапіць у еўразвяз можна, напрыклад, праз заходнія Балканы, дзе з пачатку года ўжо зарэгістравана 48,5 тысяч выпадкаў нелегальнага пераходу мяжы. Пераважна сірыйцамі, афганцамі і мараканцамі. У кастрычніку праз мора ў Італію незаконна прыбылі тунісцы, бангладэшцы і егіпцяне. Усяго еўрапейскія ўлады паведамілі пра 55 тысячаў нелегалаў на цэнтры міжземнаморскім маршруце. На ўсходнім міжземнамор'і мігранты з Сірыі, Турцыі і Конга нелегальна трапляюць у ІЗ праз Кіпр. Украіна не выключае, што міграцыйная плынь з Беларусі можа павярнуцца ў яе бок, таму ўжо цяпер памежнікі рыхтуюцца да патэнцыйнага наплыву іншаземцаў. Міністр зазначаў про посилення. Міністр адзначыў узмацнення каля 8,5 тысяч вайскоўцаў і паліцыянтаў. Гэта, уласна, сілы дзяржаўнай памежнай службы, нацыянальнай гвардыі і паліцыі. Яны будуць залучаныя найперш. Мы рыхтуемся да таго, каб стаць на лініі мяжы і не будзем прапускаць мігрантаў на тэрыторыю Украіны. У выпадку, вядома, як і ў Польшы, бываюць сітуацыі, калі нелегальныя мігранты пэўнымі групамі могуць трапіць на тэрыторыю Украіны. Будзе ўжывацца працэдура рэадмісіі, то бок вяртання ў Беларусь. Калі ж беларускі бок з нейкіх прычынаў не захоча прымаць гэтых людзей, то тады ўжываецца зноў жа механізм прымусовага вяртання ці высылання гэтых людзей у краіны паходжання або ў трэція краіны. Праваабаронцам невядома, каб нехта з мігрантаў цяпер папрасіў прытулку ў Беларусі. Іншаземцы і самі не хаваюць, што кіруюцца ў Нямецчыну. Па-першае, некаторыя з іх маюць там сваякоў, якія трапілі ў ЕЗ падчас міграцыйнага крызісу 2015 года. Па-другое, у Нямецчыне ўцекачы атрымліваюць лепшыя сацыяльныя гарантыі. Калі мігрант атрымаў там статус уцекача і пражыў 15 месяцаў, ён мае грашовую дапамогу каля 450 еўраў. Акрамя гэтага, яму даюць грошы на арэнду жытла. У Польшчы грашовая дапамога складае 160 еўраў. Але калі чалавек жыве ў лагеры для уцекачоў, толькі 34. У Беларусі уцекачы атрымліваюць грашовую дапамогу ў памеры 50 еўраў. Увогуле, калі мы кажам пра бежанства, ёсць такі тэрмін, які называецца першая бяспечная краіна, і па ідэі людзі абавязаны прасіць прытулак там, дзе ім бяспечна. Нам падаецца, што Беларусі может быть не до конца бяспечна. Мы ведаем чалавека з Сірыі, зарод такого прынялі, і ён жыве зараз у цэнтры бежанцаў. Мы ведаем пра людзей, які звярталіся за такім статусам. Іміграцыйныя службы вельмі хутка афармлялі дэпартацыю і высылалі іх, нягледзячы на тое, што людзі казалі, што ім небяспечна в гэтых краінах паходжання. Таму тэарэтычна такая магчымасць ёсць. Мы бачылі і чулі вельмі розныя гісторыі ад людзей, то бок частка казалі, што нам все падабаецца, все карэктна, частка казалі пра гвалт з боку іх, частка казала, што іх нават забіралі грошы, калі вот іх выдаваряла Польша, іх пусцілі на ўмове толькі што даюць усе грошы. Там ёсць гісторыі, калі людзі, які працуюць на мяжы, хвастаюцца сваім родным пра новыя айфоны, які забралі мігрантаў і мігрантак. Нашы суразмоўцы прыходзяць да высновы, што міграцыйны крызіс быў створаны штучна ў інтарэсах Лукашэнкі. Лукашенко меў адразу некалькі мэтаў. Па-першае, дамагчыся ад захаду, што называе яго нелегітымным, перамоваў. Па-другое, штучны міграцыйны крызіс пераключае на сябе ўвагу ад палітычнай сітуацыі ў Беларусі. Па-трэцяе, так Лукашенко спрабуе прымусіць захад саступіць яму ў санкцыях. Хтосьці кажа, што дывідэнды ад міграцыйнага крызісу, створанага Беларусю, мае і Путин. Еще недавно совершенно его и представителей его власти обвиняли в проведении гибридных атак против Европейского Союза, против НАТО, в спецоперациях, кибератаках, о том, что Россия является дестабилизатором ситуации в регионе, что она провоцирует столкновения или какие-то потенциальные конфликты, то после миграционного кризиса ему звонит канцлер Германии и просит о чем? О том, чтобы страна, которая обвиняет во всех этих провокациях, оказала содействие Европейскому Союзу в обеспечении безопасности собственных границ. Но мне кажется, для Владимира Путина это просто максимально приятно.
И мне кажется, это, собственно говоря, и было главное, вот такой главный плюс, который получал от этого Путин. Хадзілі чуткі, што міграцыйны крызіс можа паспрыяць зняццю санкцыяў з Белаві, але гэтая думка не знайшла пацвярджэння. Пакуль што Еўропа ў гэтым пытанні не зрабіла Лукашэнку ніякіх саступак. Нашы суразмоўцы мяркуюць, што не будзе саступаць і Лукашэнка, які шукае новыя шляхі ціску на захад. Напрыклад, ён ужо пагражаў перакрыць транзіт газу ў ЕЗ або не спыняць скіраваны туды наркатычны трафік. Каб не прапусціць новых выданняў праграмы «Шчыра кажучы», падпісвайцеся на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашых групаў у сацыяльных сетках. Гэтая праграма была створана беларускім расследавальніцкім цэнтрам для Белсат ТВ.